22 чэрвеня 93 года радзенскі Нёман выйграў Кубак Беларусі, адолеўшы ў фінале рэчыцкі Ведрыч 2-1. За аленяў забівалі Олег Сысоев. Острые ситуации хвалями узникаюць у ворот. Ох, які момент лік у матчы адкрыты. Трэці нумар прыйшоў у штрафную. Цэнтральны абаронца Нёмана Олег Сысоев. Памятаеце, усё пачалося з парушэння правілаў. Зачапілі там кагосьці з гродзенцаў на левым фланзе іх атакі. І Юры Мазурчык. Нападаючы добра прыкрывае мяч корпусам, а у атацы Нёман і лік ужо 2-0. Юры Мазурчык. 28-я хвіліна гульні. Такім чынам, Нёман трапіў у Кубак уладальнікаў Кубкаў Еўропы і змагаліся пераможцы кубкаў сваіх краін. Ва ўнутраным спаборніцтве радзенцы ўзялі драўляныя медалі, 4-е месца, а год раней былі 5-мі. Разам з Дынама Менск нёманцы мусілі стаць першымі прадстаўнікамі незалежнай Беларусі у Еўропе. Як і чаму ў Еўропу не трапілі першыя пераможцы беларускіх турніраў, я распавядаў у відэа пра стварэнне зборнай Беларусі. У новым чэмпіянаце радзенцы згулялі 4 гульні, узяўшы толькі 2 балы. Гульню 5-го туру перанеслі, а каманда выправілася у доўгую еўрапейскую вандроўку. Супернікам Нёмана стаў швейцарскі клуб Лугана, а пераможца раўнда на наступным этапе мусіў сустрэцца з мадрыдскім Рэалам. Швейцарцы мелі ў складзе гульца зборнай Бразіліі Маўра Гальвана, які быў адзіным, аб кім ведалі радзенцы. Беларускі клуб быў у скрусе, таму дабірацца мусілі на польскім аўтобусе маркі Ельч. Каманда мусіла праехаць праз Польшчу, Нямецчыну і ўсю Швейцарыю. Таму кіраўніцтва горада і клуба вырашыла, што каманда дабярэцца да Міндена, горада пабрацімаў ФРГ, адолеўшы 1200 кіламетраў. Там будзе трэніравацца 3 дні і толькі затым адправіцца ў Лугана, прыехаўшы яшчэ 900 кіламетраў. На прапанову галоўнага трэнера Станіслава Уласевіча ляцець у Мілан і адтуль аўтобусам ехаць 70 кіламетраў не зважалі, бо пералёт самалётам на $12 000 даражэй. Каманда рушыла ў Еўропу. Першай перашкодай стала беларуска-польская мяжа, бо нягош гарадзенскія футбалісты хацелі трохі зарабіць, ды кантрабандай намагаліся перавезці цыгарэты з алкаголем, а кіроўцы паліва. Пасля 5-гадзіннай праверкі футбольны клуб страціў толькі 60 літраў саляркі. Далей справы пайшлі лепей. У Нямецчыне ў сяброўскім горадзе беларуса файна прынялі на сваёй зямлі, зладзілі таварыскую гульню з мясцовай камандай, імаверна ёй стаў мясцовы уніён, і рушылі далей. Праблемы спаткалі ў Швейцарыі. Бо не ведаючы мясцовых асаблівасцей ландшафту, кіроўцы вырашылі разам з трэнерам ехаць карацейшым шляхам. Чаму так вырашылі? Цяперака ўсе кажуць рознае. Гульцы ківаюць на прагу скараціць час на дарогу, а галоўны трэнер Станіслав Уласевіч на кіроўцаў, што пераблыталі шлях. Напрамкі праз горы было меней 50 кіламетраў, а па аўтабану болей за 200. Тутака і пачаліся прыгоды. Там, дзе не надта прагнулі ездзіць мясцовыя на аўто, беларусы сунуліся на аўтобусе. Лопнула кола, гарэлі калодкі падчас спуску з серпанцінаў. Аднак футбалісты не гублялі настрою і толькі жартавалі, хоць тое, здаецца, было ад безвыходнасці. Пазітыўным было тое, што наглядзеліся на альпійскія краявіды. Праворуч горы, леворуч бездань і возера. Побач хмары. Так і на той свет маглі заехаць. Замест максімум пары гадзін на аўтабане вытрацілі 6 гадзін на тыя 40 кіламетраў горнага пераезду праз Альпы. У час вандроўкі жартавалі, што варта адчыніць дзверы на ўсялякі выпадак. У гатэлі на пытанні журналістаў наконт затрымкі, пачуўшы адказ, вельмі здзівіліся дзівакаватай камандзе, што так уласнаруч рызыкавала сваім лёсам. А цяпер віктарына. Футбалісты Нёмана пасля жартуючы казалі, што толькі Сувораў рабіў падобны пераход праз швейцарские Альпы. Мы вторые после Суворова. Первый Суворов взял Альпы, а мы были вторые. Але тое неправда, бо такіх выпадкаў было шмат, а пытанне ў тым, хто зрабіў найбольш паспяховы пераход праз Альпы. Варыянты адказаў. Варыянт А – Сувораў з расійскім войскам, Б – Ганнібал з карфагенскім войскам, В – Наполеон Бонапарт з французскім войскам. Падумалі, пакумекалі, прыгадалі, калі бралі ў такім пераходзе ўдзел, і напісалі свой варыянт у каментарах. Правільна адказалі ці не, даведайцеся напрыканцы гэтага роліка. За дзень да гульні каманда мусіла перасяліцца ў іншы гатэль.
Чаму, незразумела, але няма шакавысця, тое зрабілі. Стартавы склад Уласевіч абіраў, запытаўшыся ў гульцоў іх варыянты. У выніку той атрымаўся наступным: Свіркоў, Мардас, Мірошкін, Сысоеў, Гуренка, Жылюк, Белезяка, Віктор Роска, Юйко, Саладоўнікаў і Кароза. Праблемы былі і перад гульнёй, бо, агледзеўшы бутсы гарадзенцаў, суддзя прымусіў некаторых футбалістаў змяніць тыя. Яны не адпавядалі умовам бяспекі. Пусціўшыся з гор на футбольнае поле, беларусы трапілі пад каток еўрапейскага клуба. Яшчэ ў першыя паўгадзіны Нёман выглядаў не бяды, і Сергей Кароза мог двойчы нават забіць. Але потым прапусцілі гол ад Андрыёлі. Але ў другой палове, праз гадзіну гульні, гаспадары літаральна знішчылі беларусаў. Аргентынец Нестор Субят і швейцарац Мартин Фінк давялі справу да разгрому, а ў апошнія 10 хвілін Андрыёлі зрабіў дубль, а Даніэля Пензавалі давёў справу да аналогіі з матчам Аргенціна-Ямайка 5-0. Пасля выявілася, што брамнік Юрый Свіркоў выйшаў на поле з тэмпературай. Як той дапусціў лекар каманды, невядома. А няго ж, доўгі пераезд праз Альпы і стома не зрабілі асілкамі беларусаў. Гульня ў адказ адбылася 1 верасня ў Менску на Дынама, бо гарадзенскі ЦСКА Нёман не адпавядаў патрабаванням УЕФА. Матч наведала толькі 2000 чалавек, з якіх было 150 швейцарцаў, а іх тэлекампанія нават жартавала, што ніхто, акрамя беларусаў, не прагнуў глядзець гульню ў адказ, бо шансаў па сутнасці не было. Госці з іншаземных абласцёў зрабілі 2 замены ў складзе, але гулялі не на поўніцу. Але і цяпер выйшлі наперад. Аргентынец Нестор Субят выйшаў на спатканне з галкіперам, і пасля таго, як Альберт Рэбак адбіў першы ўдар, у свае вароты забіў Олег Сысоеў. У другім тайме праз гадзіну гульні Сергей Саладоўнікаў спачатку зраўняў лік, пасля дыхтоўнай перадачы ў штрафную праз хвіліну Юрый Мазурчык даў маху з пенальці. Але праз 7 хвілін ўсё ж забіў пераможны гол у падзенні, замкнуўшы падачу галавой. Такім чынам, менавіта Нёман першым з беларускіх клубаў прынёс першую перамогу краіне ў Еўропе і першыя балы у рэйтынг федэрацыі. Швейцарцы ж былі знішчаны мадрыдскім Рэалам у наступным раўндзе. Іспанцы маглі наведаць Беларусь ужо ў 90-х, але прыйшлося чакаць яшчэ 15 гадоў. А цяпер вернемся да віктарыны. Тож, хто зрабіў найбольш паспяховы пераход праз Альпы? Александр Сувораў падчас свайго пераходу праз горы у 1799, аб якім вы дакладна чулі ў школцы, страціў амаль траціну свайго войска і, не гледзячы на всю яго адвагу, толькі здолеў уратаваць сваю армію ад канчатковага разгрому. Яго пераход быў бліскучай эвакуацыяй, бо агулам паход нічога не змяніў. Пераход Ганнібала прывёў да раптоўнага ўварвання Карфагена ў Італію. Аднак яго страты ацэньваюцца вельмі высокімі і часам даходзіць нават да паловы ўсяго войска. А правільны варыянт В, бо Наполеон Банапарт падчас свайго нечаканага, добра падрыхтаванага і незаўважнага пераходу страціў меней 1% ад войска у 40 000 чалавек. Страты былі не болей некалькіх дзесяткаў. Пагатоў, у далейшай італьянскай кампаніі ён цалкам разграміў аўстрыйскія войскі ў бітве пры Марэнга, што прывяло да заключэння міру. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце, калі ласка, каментар пад гэтым відэа. Ну а пакуль.